Лукашенко хваліцца аўтаматам беларускай вытворчасці ў эпоху дронавых войнаў. Пра што дэлегацыя талібаў дамовіцца ў Менску. Кошт даляра перавысіў 3 рублі. Праблемы ў расійскай эканоміцы прывялі да падзення курсу беларускага рубля. Расія выдатковае сотні тысяч даляраў на пашырэнне рускага міра ў Беларусі. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 18 жніўня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку, напішыце каментар і падпішыцеся на наш канал. Александр Лукашенко сёння атрымаў падарунак першы беларускі аўтамат ВСК-100Б. Ён назваў яго цудам, вырабленым у дэмакратычнай дыктатуры. Трудно было, сложно. Люди веками это делали, россияне и прочее. А они при демократической диктатуре смогли изготовить это в течение короткого промежутка времени. Молодцы, сделали здорово. Не думаю, что это дороже обошлось, чем кто-то там делал. Тоже диктатура. Очень важна. Гэта адбылося падчас наведвання прадпрыемства «Кідматэк», якое займаецца выпускам стралковай зброі. «Кідматэк» уваходзіць у вайскова-прамысловы комплекс Беларусі і знаходзіцца пад міжнароднымі санкцыямі. Паводле ініцыятывы былых сілавікоў «Белпол», аўтамат беларускай вытворчасці – гэта фактычна мадэрнізаваны аўтамат Калашнікава. «Белпол» сцвярджае, што частка абсталявання для вытворчасці была закупленая ў Іране праз беларускія структуры. Былы вайсковец адной з краін еўразвязу, інструктар у стральбе, з якім пагаварыла «Свабода» на ўмовах ананімнасці, раскрытыкаваў канструкцыю і вялікую вагу аўтамата. А палітычны аналітык «Свабоды» Валер Карбалевіч звяртае ўвагу на неактуальнасць вырабу такой стралковай зброі. Справа ў тым, што на тле той дронавай рэвалюцыі, якая адбываецца сёння ў вайсковай справе, і падзеі расійска-ўкраінскай вайны гэта яскрава дэманструюць, што на фоне гэтай дронавай рэвалюцыі дэвальвуюцца старыя зброі, такія як танкі, такія як самалёты, такія як караблі. Ну і на гэтым тле проста стралковая зброя, аўтаматы як сродак абароны ў сучаснай вайне, ці нават як сродак экспарту, пра што Лукашенко казаў, не ведаю, наколькі ўсё гэта выгадна, наколькі ўсё гэта сучасна і наколькі ўсё гэта актуальна. У сваю чаргу прадстаўнік «Белпол» Владзімір Жыгар звяртае ўвагу на тое, што беларускае войска не будуць узброіваць гэтай распрацоўкай, а калі серыйную вытворчасць наладзіць, гэтыя аўтаматы будуць спрабаваць прадаць за мяжу. Магчыма, што беларускім аўтаматам могуць зацікавіцца ў Афганістане, якім з 2021 году кіруе ісламісцкі рух «Талібан». Афганскія СМІ паведамляюць пра візіт у Менск дэлегацыі з 13 афганскіх урадоўцаў на чале з міністрам сельскай гаспадаркі, ірыгацыі і жывёлагадоўлі. Мэта ўдзелу пасяджэння беларуска-афганскай эканамічна-гандлёвай камісіі. Палітолог і гісторык Роза Турарбекова падкрэслівае, што гэта ўжо другі дастаткова маштабны міждзяржаўны кантакт за год. Первый визит талибов в Минск отбылся сёлета ў лютым. Мы с вами сейчас наблюдаем нормализацию отношений между движением «Талибан», который теперь является правительством де-факто, и всем остальным миром, не только с Беларусью. Но специфика отношений с Беларусью еще и заключается в том, что режим Лукашенко никогда не признавал «Талибан» террористической организацией, в отличие, например, от России. Да? В целом талибы сегодня переживают этап дипломатического такого прорыва в блокаде. Это касается в первую очередь европейских стран. Их недавно принимали в Брюсселе, например, по поводу чего в Европарламенте были очень серьезные дебаты. И вот сейчас мы видим, как они приезжают в Минск из Молдовы. Понятно, что движение «Талибан» в первую очередь сейчас ищет внешнеторговых партнеров. Страны в целом относятся с большой настороженностью к режиму талибов. Кто-то из международных чиновников назвал Афганистан кладбищем прав человека. Таковым он и остается. Но для Лукашенко навряд ли это является преградой для развития сотрудничества. Падобны візіт прадстаўнікоў «Талібану» ў жніўні выклікаў палітычны скандал у Малдове. Апазіцыя абвінаваціла ўлады, што яны дапамагаюць талібам паляпшаць міжнародны імідж. Сёлета ў траўні Расія дамовілася пра вайскова-тэхнічную супрацу з «Талібанам», з якога год таму Вярхоўны суд Расіі зняў тэрарыстычны статус. У Канадзе, Вялікай Брытаніі ды іншых краінах «Талібан» уключаны ў спісы тэрарыстычных арганізацый. ААН захоўвае санкцыі супраць асобаў і структураў, звязаных з гэтым ісламісцкім рухам. У беларускіх школах все больш увагі аддаюць так званаму ваенна-патрыятычнаму выхаванню. Цяпер у школьнай праграме з'явіцца яшчэ адзін новы прадмет, звязаны з дронамі.
Ганна Эрмакович раскажа, што менавіта будуць вывучаць дзесяцікласнікі. Беларускіх школьнікаў будуць вучыць кіраваць з дронамі. У праграме да прызыўнай падрыхтоўкі для хлопцаў-дзесяцікласнікаў з'явіцца такі асобны 10-гадзінны курс. Для дзяўчат тым часам пашыраюць медычную падрыхтоўку. У праграму дадалі элементы тактычнай медыцыны. Гэта частка больш шырокіх зменаў у беларускіх школах. З 2021 году там увялі пасады кіраўнікоў па вайскова-патрыятычным выхаванні. І ўжо на пачатак 24-га такія супрацоўнікі былі прыкладна ў 95% школаў. Адначасова пашыраецца сетка вайскова-патрыятычных клясаў і клубаў. На пачатак 24-го году ў краіне налічвалася 337 такіх клясаў, дзе вучыліся каля 4000 дзяцей. Павялічваецца і практычная падрыхтоўка. Сёлета зборы для дзесяцікласнікаў упершыню падоўжылі да 10 дзён і праводзілі ў тым ліку на базе вайсковых частак. Улады называюць такія змены патрыятычным выхаваннем, але незалежныя даследчыкі лічаць, што з 21-го году асобныя ініцыятывы ператварыліся ў сістэмную мілітарызацыю адукацыі. Даляр у Беларусі пераадолеў псіхалагічную мяжу ў 3 рублі. 18 жніўня афіцыйны курс Нацбанку склаў трошкі больш за 3 беларускія рублі за 1 даляр. За апошні месяц амерыканская валюта падаражэла больш, чым на 3%. Основная причина, по которой белорусский рубль слабеет, снижается по отношению к доллару, является по-прежнему ситуация на российском валютном рынке. Если посмотреть, российский рубль также снижается, потому что если посмотреть на ситуацию внутри Беларуси, то, в принципе, нельзя сказать, что нету валюты, там дефицит какой-то, наоборот. А фактор российского рубля остается, да, очень важным, тем не менее, для белорусского валютного рынка. Почему? Потому что сейчас Россия основной торговый партнер Беларуси, потому что расчеты идут во многом в российских рублях. Ну а почему падает российский рубль? Ну, прежде всего, это связано с ценами на нефть. То, что и меняется сейчас цена на нефть, это сразу не отражается на валютном рынке России, оно отражается с лагом примерно в 1-1,5 месяца. Плюс негативное также воздействие для рубля оказывает повреждение инфраструктуры, атаки, да, украинских беспилотников на те же нефтезаводы. Ну и вообще санкции, которые накладываются на Россию. Беларусь залежыць не толькі ад расійскага валютнага рынку. Расія выкарыстоўвае дом Масквы ў Менску як пляцоўку для пашырэння свайго ўплыву ў Беларусі. Пра гэта сведчыць расследаванне бюро на аснове уцечкі больш як 270 тысяч лістоў маскоўскага дома суайчынніка, філіалам якога з'яўляецца дом Масквы ў Менску. Паводле аўтараў расследавання дом Масквы арганізуе культурныя, адукацыйныя мерапрыемствы, працуе з беларускай моладдзю і прарасійскімі арганізацыямі, а таксама прасоўвае наратывы рускага міра і расійскую версію гісторыі. На ўтрыманне дома Масквы ў Менску сёлета Масква планавала выдаткаваць больш за 20 мільёнаў расійскіх рублёў. Гэта каля 235 тысяч даляраў. У 2021-2023 годах на мерапрыемства ў Беларусі было выдаткавана каля 1 мільёна 170 тысяч даляраў. Эксперты адзначаюць, што Масква такім чынам стварае сетку кантактаў у Беларусі, якая можа працаваць непасрэдна з грамадствам і элітамі, у тым ліку ў выпадку магчымых рознагалоссяў паміж Крамлём і Александром Лукашэнкам. Міністэрства замежных спраў Літвы паведаміла, што ў чэрвені ў Беларусі затрымалі грамадзяніна Літвы, які некалькі гадоў узначальваў адну з буйных дрэваапрацоўчых кампаніяў Літвы. Паводле СМІ, яго абвінавацілі ў пастаўках бракаваных дэталяў у Беларусі і Расію. Падрабязнасці справы пакуль невядомыя. Пасля затрымання літоўская МЗС зноў заклікала сваіх грамадзянаў не наведваць Беларусь, а тым, хто ўжо знаходзіцца ў краіне, неадкладна з'ехаць. У жніўні ў пісьменніка Альгерда Бахарэвіча выйдуць 2 кнігі. Новы беларускі раман «Падземныя пераходы» і «Сабакі Еўропы» – адна з найбольш вядомых кнігаў сучаснай беларускай літаратуры у перакладзе на польскую мову. Мой новый беларускі роман «Падземныя пераходы» выходзіць у выдавецтве Янушкевіч і ўжо зусім хутка ў канцы жніўня ў Варшаве на кніжным клубе мы абмяркуем гэты роман з чытачамі. Яшчэ адна важная падзея – гэта выхад майго галоўнага твора романа «Сабакі Еўропы» в польскім перакладзе. Гэта вельмі вялікая для мяне падзея. Я вельмі рады, што свет сабакаў Еўропы цяпер загучыць па-польску. Кнігу пераклала Йоанна Бернатович, і кніга выходзіць в адным з найлепшых і самых вядомых у Еўропе польскіх выдавецтваў, выдавніцтва «Літарацкі». З 9 верасня кніжка будзе ў продажы, і 15 верасня мы ў Варшаве ладзім вялікую прэзентацыю польскіх сабакаў.
Галоўныя героі раману «Падземныя пераходы» – беларуская сямейная пара з Берліну. Яны даведваюцца пра дзяржаўную праграму ў Беларусі, паводле якой на месца людзей, што з'ехалі з краіны, перасяляюць жыхароў Расіі і нават прысвойваюць ім імёны, дакументы і жытло тых, хто з'ехаў. У Беларусі кнігі Бахарэвіча прызнаныя так званымі экстрэмісткімі, а частка накладу сабакаў Еўропы была фізычна знішчаная. Гэта былі навіны 18 жніўня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Пабачымся.